Калі б раптоўна ў проблісках маланкі святая даль адкрылася вачам, тады б адразу людзі зразумелі, што трэба жыць у згодзе, папалам дзяліць і хлеб, і цяжкія турботы, і радасць здарыцца калі. Мароз і дождж, паўднёвую спякоту, усе б вакол зычлівыя былі. Так разважаў дапытлівы чаляднік, на майстра гледзячы, а той глядзеў у агонь. Маўчаў, а ўрэшце павярнуўся і на плячо хлапцу паклаў далонь. Адчуе хлеба смак, хто зведаў голад, і смак вады, хто прагнуў і знайшоў. Палёгку, хто ўздымаў кавальскі молат, свабоду, хто пазбавіўся акоў. Дзе хтось прайшоў, з'явілася дарога, праз многа дзён ты зразумееш сам. Толькі калі пазбавімся ад злога, святая даль адкрыецца вачам.